Для того, каб пабудаваць моцную дзяржаву, патрэбная моцная кіроўная рука. Прынамсі, на пачатку. У падтрыманне гэтай тэзы прыводзяцца прыклады Сінгапуру, Паўднёвай Карэі ці Іспаніі пад кіраўніцтвам Франка. Нярэдка Беларусь арыентавалі на сінгапурскі досвед і беларускія службоўцы. Чаму ж Беларусі не ўдалося паўтарыць эканамічнага поспеху Сінгапуру? Ці заўсёды дыктатура? Гэта кепска. І чаму адныя дыктатары сыходзяць пад ціскам мірных пратэстаў, а другія дзесяцігоддзямі трымаюцца ва ўладзе пры самых, здавалася б, неспрыяльных для сябе абставінах? Я, Арына Маліноўская, усё гэта мы абмяркуем з адмыслоўцамі ды інсайдерамі ў сённяшнім выданні, шчыра кажучы. У него появилось желание попробовать зайти на более высокий трон, чем трон президента Белоруссии. Лукашенко не диктатор, а просто человек, который представляет диктатуру демократии. Сингапур – это такой белый единорог в мире диктатур. Им очень повезло. У них было 2 диктатора подряд, которые действительно хорошо разбирались в экономике и действительно желали добра своему народу. Цяпер кожную 4-ю краіну ў свеце можна лічыць несвабоднай. Згодна са звесткамі Freedom House, са 195 краінаў яшчэ 32% адносяцца да часткова свабодных, і толькі 43% можна лічыць свабоднымі, то бок дэмакратычнымі. Самай недэмакратычнай краінай прызнаная Паўночная Карэя. У 20-ку таксама ўвайшлі Таджыкістан, Туркменістан, Іран, Узбекістан, Кітай і Беларусь. Напрыклад, таджыкскі лідар пры ўладзе з 1994 года. Яму афіцыйна дазволена абірацца неабмежаваную колькасць разоў, а духоўны лідар Ірану кіруе з 1989 года. Плюс состоит в единоначалии, в легкости маневра ресурсами, когда не надо ни с кем консультироваться. И в том же самом состоит и минус. Потому что, в конце концов, правитель – это же не обязательно просвещенный монарх. Когда не надо ни с кем консультироваться, когда вы принимаете решение единолично или опираясь на круг доверенных лиц, которые могут фильтровать информацию. У старажытным Рыме сенат добраахвотна надаваў адной асобе абсалютныя паўнамоцтвы ў выключных выпадках для вядзення вайны, падаўлення мяцяжу або дзеля ўсталявання заканадаўчага парадку, але толькі на 6 месяцаў. Сучасныя дыктатары не гатовыя добраахвотна аддаваць сваіх паўнамоцтваў. Яны маюць парламент і праводзяць выбары. Нібыта яны і не дыктатары, але сутнасць адна. Гэта неабмежаваная і нязменная ўлада адной асобы, партыі або клану. На європейському просторі є 2 держави, які можна чітко кваліфікувати як диктаторські держави. Це Російська Федерація і Білорусія. Зокрема, що стосується Білорусі, то є всі ознаки диктатури. Вона порушує громадянські свободи, свободи слова і порушує, робить удаване виборче законодавство, удавану конституцію, яка, в принципі, не ним використовується. У 20 самых недэмакратычных краінаў Беларусь мае найвышэйшы ўзровень развіцця. У сусветным рэйтынгу якасці жыцця яна займае 53-е месца са 189 краінаў. Іран 70-е, Кітай 85-е, Узбекістан 106-е, а Таджыкістан толькі на 125-м. Паўночную Карэю ў рэйтынгу увогуле не ўзгадваюць, бо краіна закрытая, але вядома, што яна цяпер перажывае моцны еканамічны крызіс, а людзі там час ад часу галадаюць. На прикладі Білорусі ми бачимо, це перш за все це планова економіка. Це завжди ознака диктаторської держави, коли є планова економіка, коли все підпорядковано планом однієї людини, тобто або однієї партії. В даному випадку ми маємо одну людину, тобто Лукашенка. Ці залежить еканамічны рост у краіне ад палітычнага ладу? Адныя даследчыкі сцвярджаюць, што дэмакратыі і дыктатуры развіваюцца аднолькавымі тэмпамі. Іншыя, што ў дэмакратыях ВУП расце ўсё ж на 1% хутчэй. Адзінае дакладна. Пад кіраўніцтвам дыктатараў часцей здараюцца як вялікія эканамічныя прарывы, так і велізарныя правалы і голад. Самыя яскравыя прыклады поспеху – Іспанія часу Франка, Кітай, Сінгапур. У камуністычным Кітаі ВУП на душу насельніцтва ўжо дасягнуў $10 500, а ў былой калоніі Вялікай Брытаніі, Сінгапуры, практычна $60 000. Каб было зразумела, у Беларусі гэты паказчык $6400 на душу насельніцтва. Если мы говорим про Китай, то этот рост еще совсем недолгий. Дело в том, что Китай еще только заканчивает период выхода из нищеты и подхода к средним уровням дохода.
Вплоть до 90-х годов 20 века Китай был абсолютно нищей страной. Люди там жили совсем не так, как наши бабушки и дедушки в Советском Союзе. Соответственно, для них первичный период – это построение каких-то базовых институтов. Он был очень успешный при смене диктатора в Китае, но сейчас он заканчивается. Агульнае для эканамічна-паспяховых дыктатураў тое, што да эканамічнага буму іх прывялі рынкавыя рэформы. Краіны стымулююць прыцягненне замежных інвестыцыяў, прапаноўваюць падатковыя льготы, укладаюцца ў высокатэхналагічныя галіны эканомікі, не грэбуюць досведам капіталістычных краінаў. Мы прагматыкі. Спрабуем, і калі атрымліваецца, працягваем, не ўдаецца, адкідаем гэты падыход і спрабуем іншы. Мы не прывязаныя ні да адной ідэалогіі. Пры гэтым любая крытыка ўладаў тут жорстка караецца, медыі і прыватнае жыццё грамадзянаў кантралюецца. Але ж за высокі ўзровень жыцця і камфорт насельніцтва гатовае прымаць гэтыя абмежаванні. І нават замежнікі не адмаўляюцца працаваць у Сінгапуры. Это не свободная страна, которая достигла высоких уровней дохода. Сингапур – это такой белый единорог в мире диктатур. Им очень повезло. У них было 2 диктатора подряд, которые действительно хорошо разбирались в экономике и действительно желали добра своему народу. Ці значыць гэта, што эканамічна-паспяховая дыктатура можа заставацца дыктатурай вечна? Як кажуць нашы суразмоўцы, з гісторыі чалавецтва вынікае, што ў шмат якіх цяпер дэмакратычных краінах працэс дэмакратызацыі пачаўся з эканамічных рэформаў, яшчэ падчас улады манарха ці аўтарытарнага лідара. Напрыклад, калі эканамічныя рэформы іспанскага дыктатара Франка прывялі да росту эканомікі, паступова знізілася і ягоная палітычная хватка. Дзякуючы гэтаму, пасля ягонай смерці ў Іспаніі адбыўся спакойны пераход да дэмакратыі. Больш за тое, эканамісты кажуць, што без такой лібералізацыі палітычнага жыцця эканамічны цуд у дыктатуры рана ці позна скончыцца. У развития экономики есть несколько фаз, несколько стадий. Если мы говорим о какой-то начальной стадии, когда экономика выходит из полной нищеты и стремится к какому-то среднемировому уровню, то там на самом деле экономический рост можно добыть и без существенной либерализации, без существенных рыночных отношений. Можно найти у себя полезные природные ресурсы, построить несколько больших заводов, и действительно вы обнаружите у себя серьезный экономический рост, как это было, например, в раннем Советском Союзе, как это бывало и в Китае, начиная с 90-х. Но если мы говорим о следующей фазе роста, от среднего уровня доходов населения до высокого, то там уже без рыночных институтов, рыночных механизмов и либерализации действительно не обойтись. Улады Беларусі сцвярджаюць, што і яны выбудавалі унікальную і паспяховую мадэль эканомікі. Але ці праўда гэта? Возьмем той жа Сінгапур. Там за 30 гадоў кіравання Лі Куан Ю валавы ўнутраны прадукт на душу насельніцтва павысіўся ў 50 разоў. У Кітаі за апошнія 30 гадоў гэты паказнік вырас у 33 разы. Дзяржава стымулюе развіццё малога і сярэдняга бізнесу, а ў колькасці мільярдэраў краіна ўжо перагнала ЗША разам з Індыяй. У Беларусі рост за 3 дзесяцігоддзі сціплы 3 разы з паловаю. Адрозна ад кітайскага лідара Лукашенка робіць стаўку на буйныя дзяржпрадпрыемствы і сельскую гаспадарку. Стаўленне ж да бізнесу нестабільнае. В економічному плані ми бачили кілька прикладів яскравих, коли люди, які займалися приватним підприємництвом, починали їх утискати. Тобто бізнес їхній притискався, або змушували ділитися, або змушували емігрувати і не давали, так би мовити, розвинути більш широку діяльність. Бо це є страх будь-якого диктатору. Людина, яка сама заробила гроші і вільно ними розпоряджається, завжди може вкласти їх в політику або політичну партію, або просто бути незалежною. Незалежні люди, вони завжди небезпечні для диктаторів. Лідери країн азіяцкіх тиграў пайшлі шляхам рэформаў. Лукашенко рэфарматарам гэтак і не зрабіўся. Ён пазіцыянаваў сябе так толькі да першых прэзідэнцкіх выбараў 94-го года. Кажуць, ён нават прапаноўваў пост міністра расійскаму ліберальнаму эканамісту Рыгорыю Яўлінскаму. Але атрымаўшы ўладу, адмовіўся ад рэфармавання савецкага ладу эканомікі. Па-першае, на думку былога паплечніка Лукашэнкі Александра Фядуты, планавая эканоміка дазваляла
дазваляла яму сканцэнтраваць у сваіх руках больш улады. Па-другое, мяркуюць некаторыя палітолагі, у другой палове 90-х Лукашенко стаў разглядаць пасаду прэзідэнта Беларусі як трамплін да кіраўніцтва ў Расіі. Таму важней за доўгатэрміновае развіццё краіны для яго сталі дзве рэчы: хуткія паказныя эканамічныя вынікі і максімальная канцэнтрацыя грошай ва ўласных руках, каб гуляць на расійскім палітычным полі. У него появилось желание попробовать зайти на более высокий трон, чем трон президента Беларуси. И начались поездки по регионам российским. Да, он был популярным политиком, очень популярным политиком в России. Лукашенко прыйшоў да ўлады ў 1994 годзе дэмакратычна, набраўшы на выбарах 80% выбарчых галасоў. Ён адразу пачаў мацаваць сваю ўладу. У 1996 годзе правёў рэферэндум дзеля змены канстытуцыі. Такім чынам пашырыў свае паўнамоцтвы. Потым узмацніў сілавыя структуры і ўзяўся за палітычных апанентаў. У 1999 годзе бясследна зніклі апазіцыянеры. Былы кіраўнік МУС Юры Захаренко, экс-старшыня цэнтр выбаркаму Віктор Ганчар і бізнесовец, які фінансаваў апозіцыю, Анатоль Красоўскі. Один человек, даже больной на власть, даже имея специфические какие-то личные качества, он не в состоянии опутать всю страну. Ему помогают. Это те люди, которые сегодня называют себя элитой. Я бы это взял в кавычки это слово. Это люди в погонах, это генералы, это полковники. У 2004 годзе Лукашенко ўжо нічога не замінала правесці яшчэ адзін рэферэндум, каб зняць канстытуцыйнае абмежаванне на 2 прэзідэнцкія тэрміны. З таго часу ён можа кіраваць колькі заўгодна. Так канчаткова сфармавалася дыктатура ў Беларусі. Але і сам Лукашенко дагэтуль не можа вызначыцца, ці дыктатар ён. Не волнуйся, диктатуры у нас тут нет, как некоторые пугали вас, особенно футболисты. Нам спокойной жизни никто не даст. И не потому, что у нас диктатура. Бросьте вы, какая диктатура? Нет, у нас никакой диктатуры. Я вам скажу, что так называемая диктатура и порядок, за которые нас не просто подкритиковывают, а сильно упрекают, показали свою эффективность. Лучше быть диктатором, чем голубым. Да, я диктатор, авторитарный руководитель, как хотите меня называть. Я, знаете, по-доброму иногда сам себе завидую. Я же последний и единственный диктатор в Европе. И вообще больше у мира нет. А вось дэпутат Украіны Євген Шаўчэнка, адзін з украінскіх палітыкаў, хто падтрымаў Лукашенку пасля выбараў 2020 года, мяркуе, што фраза «апошні дыктатар Еўропы» – кліше. А лад, які выбудаваў Лукашенко ў Беларусі, ён называе дыктатурай дэмакратыі. Мы папрасілі яго патлумачыць, што ён мае на ўвазе. Навесили, вот он диктатор, для того, чтобы его просто убрать от власти. Хотя мы видим режимы, ну, вообще там тоталитарные можно назвать, да, коммунистические в Китае, там, в Арабских Эмиратах, там вообще по наследству власть передается, можно сказать, монархия такая интересная. Где-то еще есть страны, мы найдем, которые, ну, совершенно отличаются от тех демократических принципов, которые там привыкли видеть в Европе. Но при всем уровень жизни людей в Беларуси гораздо выше, чем в Украине. И поэтому я называю, что Лукашенко не диктатор, а просто человек, который представляет диктатуру демократии, то есть процедур, законности. В этом смысле, когда я говорил о том, что вот, есть диктатура Лукашенко демократии, а мы знаем, что демократия – это всегда диктатура большинства плюс соблюдение процедуры законов. У большасці постсавецкіх краінаў да ўлады прыйшлі аўтарытарныя лідары. Украіне ўдалося гэтага пазбегнуць. Хоць да гэтага быў блізкі і Кучма, калі задумаў балтавацца на 3-й тэрмін, і Януковіч, які паспрабаваў узяць пад нефармальны кантроль увесь бізнес у краіне. Але на думку экспертаў, ва ўкраінскім грамадстве дыктатура немагчымая, нават калі сам Лукашенко приедет туды на тракторы. В Украине принципиально другая система. У нас все вот политические структуры, они не заведены на одну фигуру. То есть у нас может быть какой-то суперпопулярный лидер, там всегда наша политика строится в Украине на там, суперпопулярных лидерах, допустим, там, Порошенко, Тимошенко, Зеленский, кто угодно. Это суперпопулярный лидер, вокруг которого есть какая-то структура. Но при этом таких структур много. И есть еще среда в обществе самом, которая очень политизирована, есть разные организации, разные герои, которые могут быть, выступать политически. И поэтому любой человек, который, допустим, решит стать, там, хочу стать диктатором в Украине, например, он столкнется не просто там, с каким-то отдельным
сопротивлением, против него будет вся вот эта вот очень мощная выстроенная среда. З іншага боку, пераход ад дыктатуры да дэмакратыі зусім не гарантуе, што краіна расквітнее. Як мы бачым, у Грузіі пасля рэвалюцыі пачаўся эканамічны рост, а ва ўкраіне не. Эканамісты тлумачаць, што часта такія працэсы супадаюць у часе, але яны не ўзаемазвязаныя. Калі неэфектыўнае кіраванне дыктатара прывяло краіну да эканамічнага крызісу, то пасля ягонага сыходу заканамерна пачынаецца эканамічнае аднаўленне. В Украине очень тяжело идет процесс создания нормальных экономических институтов, так, чтобы все действовали по единым правилам, а не какие-то отдельные олигархи тащили все в свою сторону. Кроме того, на Украину очень негативно повлиял конфликт с Россией. Здесь дело и в том, что значительная часть ресурсов, в том числе человеческих ресурсов, были направлены на борьбу за удержание территорий. А вдобавок к этому, так же, как и в случае с Белоруссией, для Украины Россия была очень значимым экономическим партнером. И разрыв экономических связей, который последовал вмешательству России в украинские дела, он тоже очень негативно сказался на экономике этой страны. Адной з галоўных прычын Майдану украінцы называюць татальную карупцыю ва ўладзе, але і тады яны не ўяўлялі ўсяго маштабу з'явы. Былая рэзідэнцыя Віктора Януковича цяпер стала музеем коррупции. Дом имеет 2600 квадратных метров жилой площади, 3300-3400 с техническими комнатами, а территория поза 200 гектар. 139,7 гектара в аренде на 49 лет, а если взять набережную, забор, поза 200. Люстра покрыта золотом. За покрытие люстры заплатили 200 тысяч евро. Крыли в России. Вес люстры тонна 250 килограмм. Кристаллы на ней и на остальных люстрах Сваровски. Тут у нас обделано янтарем, янтарь обделан золотом, янтарь обделан серебром. Эта икона справа-слева тоже ювелирно сделана. Приходил сюда старый ФСБшник и надавал ему услуги. Это не смешно, просто мы недооцениваем структуру ФСБ. На постсоветском пространстве бывшем очень много внедрено с этой структуры. У них очень много направлений. У них есть религиозное направление, силовое, разведывательное. Но радует одно, что это все творение наших людей. Просто люди не знали, кому делают, куда делают. Они знали, что делают для церкви, очень старались труда приложить. Это первый раз в мире случилась ситуация, что мы полноценно можем видеть. Нету прецедентов в истории в мировом масштабе не было, чтобы мы полностью могли видеть объект. Потому на любой территории, если где-то будет переворот, ну как переворот, если люди возьмут под контроль власть, то тех, кто войдет во власть, не будет очень сильно ничего показывать. Вот армянина выбрали в Армении, и что, он резиденции показывает? Нет. Тільки мы показываем. Пры гэтым Янукович нават не быў дыктатарам, але менавіта дыктатуры узначальваюць рэйтынг самых карумпаваных краінаў свету. Вы сами понимаете, что с помощью коррупционных схем, с помощью жесткой полиции, милиции, армии можно больше денег выкачивать с населения, с экономики и финансировать свою власть. И тем самым, финансируя прежде всего, силовые структуры, можно всегда быть при власти. Так что все очень четко. Як адзначаюць, у адрозненне ад яго Лукашенко славуты барацьбіць з карупцыяй на працягу 27 гадоў. Але ў гэтай барацьбы ёсць асаблівасці. Яна не распаўсюджваецца на людзей з кадравага спісу Лукашэнкі. Як сведчаць інсайдеры, уся інфармацыя пра іхныя злоўжыванні трапляе найперш да Лукашэнкі. І толькі ён прымае рашэнне, як з ёй паступіць. Гэта дае яму добры рычаг для маніпулявання сваім асяродкам. Революция ведь возникает не тогда, когда людям плохо живется. Это только один из факторов, и, как ни странно, не самый главный. А революция возникает, когда сходятся одновременно несколько важных факторов. Но вот я выделю только один, который сейчас нам важен для понимания. Это раскол в элитах. Вот если ближайшее окружение автократа расколото, кто-то удовлетворен режимом, кто-то нет, кто-то готов пойти на переворот, кто-то готов поддержать протестные движения снизу. Если диктатор, автократ опытный и хорошо соблюдает интересы своего окружения, то в таком обществе трудно возникнуть революции, которая бы этого автократа скинула.
Пры такіх умовах законных шляхоў змяніць уладу пры дыктатуры не існуе. Нават калі яна перастала задавальняць большасць. Атрымліваецца, што дыктатура не заўсёды заняпад. Гэта латарэя. Калі пашанцуе з асобою дыктатара, уцісканне грамадскіх свабодаў ён кампенсуе павышэннем дабрабыту грамадзянаў з нізкага да сярэдняга ўзроўню. Давесці да высокага змаглі б хіба толькі ў Сінгапуры. А вось калі з лідарам не пашанцуе, то чакаць давядзецца доўга.